Рассказываю, як моя сусідка на стелі написала на мене заяву, і зараз я в Польщі. Одночі я вийшла гуляти з собакою, вся заплакана, тому що країна, недокраїна, вирішила полізти на мою другу родину, в Україну. І я була заплакана, я була після істерики, я просто кричала у голос, тому що тады выйшлі першыя навіны пра Бучу. І я вийшла гуляти собаку, і виходить тут тьотя Моця, ботоксная тьотя, назовем її Уїна. Уїна спитала у меня: а что ж ты такая росомаха, расплаканная вся, что сталося? И я не знаю, что со мной здарилося у той момент. Я стратила усю осторожность, и я сказала правду. Я сказала, что меня просто порвало на 350 шматков, тому что в Украине коится просто тое, про что на ТикТоке не можно говорить, потому что цензура. І вось гэта тётя Моця стала просто замест таго, каб там, я не знаю, просто пайсці па сваіх справах, пачала крычаць пра Укран, пра Б і пра тое, што яны ўбіваюць мальчиков в трусиках, і тое, што я же тоже украінка. Усе беларусы чамусьці, калі доходзіць да нейкіх спрэчак палітычных, яны пачынаюць крычаць, што ў іх таксама ёсць нейкія украінскія карані. Girl, калі б у цябе было нешта украінскае ў тваёй душы, ты б не казала тут просто лайно. Вось, і яна просто пачала крычаць, у яе просто пачаўся нейкі meltdown, і я такая: ой, у мяне там, не знаю, суп варыцца, мне трэба бегчы дадому. І я пабегла дадому, і наступного разу я сустрэла, і яно просто мне кажа: мне так сорамна, што я крычала на украінцаў апошнім разам. Яны ж такія бідоські, мне ж так страшна, мне ж так сорамна, мне ж так шкода, што гэта так адбываецца. Ну, я такая думаю: о, яна нармальная. Вось, і потым я яшчэ адзін, звычайна, калі я яе бачыла, я адразу пераходзіла на другі бок вуліцы, я адразу хавалася за дрэвам. Я просто рабіла ўсё, каб толькі не гуляць. Я знала, калі яна гуляе сваю сабачку. І вось я кожны раз хаваюся, але слава Богу, што яе была гэта маленькая сабачка, я адразу магла схавацца ў бульбу, калі яе бачыла. Але кожны раз, калі я яе сустракала, яна пачынала крычаць: ой, ну што там, як там ва Ўкраіне, ну што там. Карацей кажучы, я ўжо пра гэта нават не думала. І мы просто прыходзім да педыятра, і нам педыятр кажа: на вас написали в милицию, блядь, сёння к вам прыйдзе милиция, блядь, на вас суседзі написали ў милицию. І я просто, у мяне на лядоўкі вісіць слава Украіне, прапар Украіны. У мяне просто на сценах вісяць словы, запомніць украінскія словы і выразы, якія я ніяк не магла, блытала, не магла запомніць. У мяне гэта ўсё вісіць, у мяне просто ляжаць. Я знайшла падручнік у бібліятэкі Янкі Купала. У мяне ляжыць гэты падручнік па украінскай мове. У мяне ляжыць разгаворнік, які купіла у склепе Светач на Немізе, украінскі. І я просто, мы едзем, вот гэта было так, мы едзем да хаты, у меня малое тут сядзіць, і я просто у Notes, Samsung Notes, я пишу спіс, што мне рабіць. Вот я зараз залетаю ў хату, тому што да мяне зараз прыйдуць. І што мне рабіць пакрочна просто. Я пишу так: зняць там тое, куды гэта ўсё пахаваць. Я не ведаю, што напісалі суседзі. Могуць прыйсці і ўсё, як бы, да? Я ж не ведаю, што адбываецца. Вось. І, карацей кажучы, я прилетаю да хаты, я ўключаю там малога, сажу яго, дзякуй Богу, яшчэ ён быў маленькі,
Ікея стульчик, вмикаю, там даю йому снеки, шмеки, млеко, шмеко, і просто починаю чистити стіни, чистити усе, що у мене було. А ми ще літали у Вену, там усі квітки, усі от лота. Усе було жовто-блакитне. Я це все здимаю. Все, прийшов малой, потім розкажу, що було далі.